Менск – самая дорогая столица СНД паводле коштаў на жыллё пасля Москвы. У Астане, дзе сярэдні заробак прыблізна такі самы, як у Менчукоў, кватэры каштуюць у 1,5 разу танней. А ў суседняй еўразвязаўскай Вільні, дзе доходы жыхароў удвая вышэйшыя за нашыя, квадратны метр жылля каштуе толькі нязначна больш. Як высвятляецца, немалую долю ў кошты на нерухомасць могуць дадаваць кумаўство і схемы з прыкметамі карупцыі. Прычым гаворка не толькі пра дзяржаўнае ўпраўленне капітальнага будаўніцтва, якія рэгулярна фігуруюць у антыкарупцыйных чыстках. На сённяшні дзень дзяржаўныя арганізацыі выконваюць менш за чвэрць ад сталічных аб'ёмаў будаўніцтва. Пераважная частка падзеленая паміж некалькімі буйнымі прыватнікамі. Наше расследование выявило подозренные схемы, при допомозе яких наближенные до уладаў дзялкі практычна бясплатна атрымліваюць пад забудову найбольш прывабныя зямельныя надзелы ў сталіцы коштам $мільёны. Пры гэтым, дзякуючы свайму манапольнаму статусу, яны падымаюць кошты для людзей і застаюцца недатыкальнымі для закону. Хто гэтыя новыя гаспадары Менску, якія дзеляць яго паміж сабой як пірог і атрымліваюць звыш прыбыткі за кошт бесканкурэнтнага асвойвання сталічных і прысталічных зямель? Выглядзіце перадачу «Давайте разбираться». З вами Станіслав Вашкевіч і сёння ў нашым выданні. Аукцыёны для абраных. Гэта, халява. І на гэтым будуюць звыш прыбытак, які атрымае забудоўшчык. Як менскія ўлады праводзяць дзясяткі мільёнаў долараў міма бюджэту, раздаючы прывабныя надзелы пад забудову практычна задарма. Дарункі для данайцаў. Яны сталі знакаміты ў 90-е. Мы не ведаем, адкуль узялося іхняе багацце. Як сербскія браты-алігархі пасябравалі з Александром Лукашэнкам і цяпер забудоўваюць самыя элітныя мясціны Менску, де трымаюць у страху айчынных чыноўнікаў і больш дробных бізнесоўцаў. У адной з нашых мінулых праграмаў мы распавялі пра схему з прыкметамі карупцыі ў ваколіцах сталіцы. Менскі аблвыканкам выдзеліў бясплатна і без усялякіх дадатковых абцяжарванняў 5 гектараў зямлі пад пабудову бізнес-інкубатара ў самым цэнтры элітнага пасёлку Хацежына. Але ў выніку там разгарнулася рэкецірская гісторыя ў стылі 90-х. Забудоўнік Сергей Філіпаў, які ў свой час уваходзіў у раду па падтрымцы прадпрымальніцтва пры прэзідэнце, завабіўшы ў бізнес-комплекс некалькі дзясяткаў інвестараў, пачаў вымагаць з іх штогод дадатковыя грошы, абразаючы электрычнасць, цяпло, ваду, ды не пускаючы гаспадароў да пабудаваных імі аб'ектаў. Застройщик просто взял бензопилу и этот кабель порезал на куски. Пры гэтым, як выявіла наше расследаванне, кантрольныя органы пакрывалі не толькі незаконнае будаўніцтва ў гэтым бізнес-комплексе, калі будынкі ўводзіліся ў эксплуатацыю як гаражы, а потым, мінаючы нормы бяспекі, пераводзіліся ў памяшканні для вытворчасці. Мы таксама выкрылі схему ўхілення ад падаткаў, на якую заплюшчвалі вочы кантралёры. І так, як бачым, у паказанай намі сітуацыі з Хацежына дзяржава страціла $мільёны на неатрыманых даходах з продажу зямлі. Яшчэ, магчыма, столькі ж ад недаатрыманых падаткаў з боку зацісканага там бізнесу. Але наколькі гэтая сітуацыя распаўсюджана ў маштабах усёй краіны? З гэтым мы будзем разбірацца сёння з маім калегам Змітром Міцкевічам. Зміцер, наколькі такая сітуацыя распаўсюджана, напрыклад, у Менску? В Менску такая сітуацыя не на кожным кроку, але прынамсі даволі нярэдкая. Але спачатку давай крэслім для гледачоў кантэкст, каб яны разумелі ўсю сітуацыю. Дзякуючы жыхарам рэгіёнаў, якія ўцякаюць ад тамтэйшага беспрацоўя, у Менску ўжо жыве больш за 20% насельніцтва краіны. Гэта адзін з самых высокіх паказнікаў у Еўропе. І месца для новага жылля ў горадзе пачынае бракаваць. Тыя ўчасткі, якія засталіся ў Менску пад забудову жылля, на вагу золата. Гэтак на аукцыёне па забудове ўчастку на месцы рынку Лебядзіны малавядомая кампанія Setco International заплаціла $20 мільёнаў толькі за права зрабіць праект. Падчас гандлявання супраць буйнога забудоўніка Айрон цана паднялася ў 4 разы. Але сума, якую заплацілі за магчымасць забудовы Лебядзінага, магла падацца нязначнай у параўнанні з тым, колькі бюджэт мог атрымаць за вось гэты ўчастак у самым цэнтры горада. У 2014 годзе гарадскія ўлады вырашылі ўшчыльніць забудову ў квартале за знакамітаю брамаю Менску. Месца проста цудоўнае. Побач чыгуначны вакзал, станцыя метро плошча Леніна, гандлёвы цэнтр Галілео. І вось гэты ўчастак памерам прыблізна ў 1 гектар выдзелілі пад пабудову жылых дамоў.
І тут пачалося незразумелае. Забудоўнікі, якія звычайна зубамі вырываюць адзін у аднога менш ласыя кавалкі сталічнай зямлі, адпаведны аўкцыён праігнаравалі. У выніку участак дастаўся адзінаму яго ўдзельніку за цану, якая ўсяго на 10% перавышала стартавую. Гэта каля 270 тысяч долараў. Менш, чым каштуюць 2 трохпакаёвыя кватэры ў гэтым квартале. Гэта халява. І на гэтым будуецца звышпрыбытак, які атрымае забудоўшчык. І мы можам толькі здагадвацца, то звышпрыбытак атрымае не толькі забудоўшчык, а магчыма нават і тыя людзі, якія ўдзельнічалі в прыняцці рашэнняў. Кадастравы кошт гэтага участку амаль у 15 разоў вышэй. Адмыслоўцы мяркуюць, што падчас гандлявання цана магла б істотна падняцца. Як жа ўдаецца абраным забудоўнікам апынацца адзінымі прэтэндэнтамі на аўкцыёнах за ласыя кавалкі зямлі? Юрыст Дарына Гулюта, незнаёмая з канкрэтнай сітуацыяй, распавядае, што для адсячэння непажаданай канкурэнцыі выкарыстоўваюцца наступныя метады. Исходя из нашего действующего законодательства, для того, чтобы отсеять нежелательных участников аукциона, необходимо просто формально не принять документы. То есть можно придраться к оформлению документов, и это будет основанием для отказа в участии в аукционе. Часам участак прадаецца танна таму, што забудоўніку прыйдзецца патраціць потым шмат грошай на знос старых будынкаў ці набудаваць сацыяльнай інфраструктуры. На гэтым участку за брамай Менску інвестар сапраўды мусіў знесці некалькі гаражоў, якія стаяць у двары, але кошт гэтага невысокі. Там средняя стоимость гаража на 2014 год колебалась в районе 10 тысяч долларов. То есть, если помножить там эти 30 или 35 гаражей на 10 тысяч, получится 300-350 тысяч долларов. Сумма очень небольшая ни для города, ни для застройщика. Віктор Яншарэвіч адзначае, што нават калі абцяжарванні па забудове больш істотныя, напрыклад, пабудаваць школу, горад все роўна губляе ў параўнанні з тым, калі б ён проста прадаў участак за рынкавую цану, а на атрыманыя грошы наняў бы праз адкрыты конкурс падрадчыка для пабудовы інфраструктуры. Гэтыя бартэрныя схемы, на ягоную думку, служаць для таго, каб адсеяць рынкавых гульцоў і аблегчыць карупцыйныя схемы. Тады ствараюцца умовы для того, каб на гэты земельны надзел прыйшоў канкрэтны забудоўшчык. Жыхары двара па вуліцы Кірава зарганізаваліся на пратэст, вырашыўшы, што хай бы тут быў лепш нейкі сацыяльны, спартовы ці адукацыйны аб'ект. І дамагліся, каб будоўля новых жылых дамоў не пачалася. Гарадскія ўлады нібыта сталі на бок людзей. Кампаніі 10-я УНР Інвест прапанавалі адмовіцца ад забудовы гэтага ўчастка з кампенсацыяй за выдаткі на набыццё, праектныя працы і страчаную выгаду. Але забудоўнік не пагадзіўся з прапановай Менгарвыканкаму і цягам 2018 году выйграў шэраг судовых спраў. А ў студзені сёлета стала вядома, што Вярхоўны суд пастанавіў, што 10-я УНР Інвест мае такі права забудаваць участак на вуліцы Кірава. Тым часам, пакуль будоўля была замарожаная, з'явіўся новы генеральны план Менску, паводле якога забараняецца будаўніцтва ў гэтым раёне. Да таго ж, на квартал зацверджаны праект зонаў аховы гістарычна-культурніцкіх каштоўнасцяў, што таксама не дае права на будоўлю. Ці будзе праект выконвацца, пакуль невядома. Адметна, што адмысловую камісію, якая праводзіла гэты аўкцыён, ачольваў Ігар Ладуценка, намеснік дырэктара Менскага гарадскога цэнтру нерухомасці. І выявілася, што земля на Кірава не адзіны выпадак, калі камісія пад яго кіраўніцтвам выдзяляе прывабныя сталічныя участкі за бясцэнак. Вось тут, у двары на скрыжаванні праспекта Незалежнасці і бульвара Талбухіна, яшчэ адна скандальная забудова. Па адрасе праспект Незалежнасці 93Б мусіць паўстаць бізнес-цэнтр класа А з падземным паркінгам на 126 машынамесцаў. Забудоўнік – сумеснае таварыства з абмежаванай адказнасцю «Ветер». Яно падкантрольнае буйной дэвелаперскай кампаніі «Сігма Полюс» Віталя Сініцкага з топ-200 буйных бізнесоўцаў Беларусі. СТА «Ветер» атрымала права на рэалізацыю гэтага праекту ў 2016 годзе, таксама праз аўкцыён. Заплаціць прыйшлося зноў жа крыху больш за пачатковы кошт лоту – каля 120 тысяч долараў. Прыблізна столькі каштуе цяпер добрая трохпакаёвая кватэра ў гэтым квартале. Кадастравы кошт зямлі мусіў скласці каля 3 мільёнаў долараў. Ужо 2 гады працягваюцца пратэсты мясцовых жыхароў супраць забудовы, дзеля якой быў знесены будынак дзіцячага садка, а таксама практычна цалкам высечаная зелёная зона, каля 300 дрэваў. В 2017 году
весь наш квартал был внесен в охранную зону историко-культурных ценностей. Это закон. Это закон Республики Беларусь. И в зоне охраны первого режима, который является наш квартал, нельзя строить магазинов, каких-нибудь заведений, увеличивающих грузопроток. И отдельно выделено, что нельзя строить автостоянки. Нам впоследствии Мингорисполком дал объяснение. Здесь не строится автостоянка, здесь строится объект. Праект рэалізуецца са шматлікімі парушэннямі, і Мінгарвыканкам сёлета ў студзені нават пастанавіў прыпыніць будоўлю да выпраўлення ўсіх хібаў. Аднак вецер працягвае працы на аб'екце, не зважаючы ні на што. І так мы маем два выпадкі, калі каштоўныя участкі перадаваліся пад звычайную забудову практычна за бесцэнак. Праекты рэалізуюцца шляхам шматлікіх парушэнняў заканадаўства, на якія ўлады заплюшчваюць вочы. Абодва аўкцыёны арганізоўваў адзін чалавек, намеснік дырэктара Менскага гарадскога цэнтру нерухомасці Ігар Ладуценка. Што праўда, фармальна прэтэнзій да арганізатараў аўкцыёну не высунеш. Калі ўдзельнік толькі адзін або астатнія не гандлююцца, участак паводле закону перадаецца за пачатковую цану плюс 5%. Але чаму на аўкцыёнах, якія праводзіць спадар Ладуценка, залатыя участкі карыстаюцца такім мізэрным попытам? Не знаю. Случаи такие нередко, что бывает только один заявитель. Если есть желающие, проводим торги, определяем победителя, выдаем протокол, и на этом наши функции заканчиваются. Дмітрый Балаш сцвярджае, што як пра аўкцыён па зямлі на Кірова, гэтак і ўвогуле пра планы забудаваць дадзены квартал мясцовыя жыхары даведаліся практычна постфактум. Про то, что был аукцион, вообще большинство жителей узнало случайно. Пришел застройщик, развесил объявление на гараже о том, что состоится собрание по застройке этого квартала. Люди просто удивились, какое собрание, какая застройка. Приходим на это собрание, там застройщик раздает уже оценку гаражей гаражникам и говорит, что здесь, на этом месте, будут построены многоэтажные дома. З цьмянымі аўкцыёнамі зразумела, але часам земля перадаецца буйным гульцам на рынку нерухомасці проста паводле прэзідэнцкіх указаў. Менавіта такім чынам атрымалі прэміум надзелы в розных частках сталіцы такія кампаніі, як Dana Holdings і Tapas. Група кампаній Dana Holdings, якая належыць сербскім бізнесоўцам братам Карычам, з'явілася ў Менску 10 гадоў таму. Цяпер яны будуюць у сталіцы Беларусі больш, чым любая іншая кампанія. Dana Holdings на сённяшні дзень бадай што найбуйнейшы забудоўшчык горада Мінска. Пад забудовы гэтай кампаніі Александр Лукашенко бесканкурэнтна аддаў велізарны ўчастак каля нацыянальнай бібліятэкі пад праект «Маяк Менску». Яшчэ адзін гіганцкі кавалак зямлі яны забудоўваюць на тэрыторыі зачыненага аэрапорта Менск-1. Гэта праект «Менск-Свет». Апрача гэтага, браты Карычы будуюць драбнейшыя жыллёвыя комплексы – Рахманінаў, Вівальдзі, Чайкоўскі і бізнес-комплекс з найпрэстыжнейшай лакацыяй у сталіцы – БК «Капітал-цэнтр» на Кастрычніцкай плошчы. Кампанія ўжо пабудавала 3 мільёны квадратных метраў жылля і будуе яшчэ 7. Агулам гэта 10 мільёнаў квадратных метраў. То бок браты Карычы забяспечаныя працай на шмат гадоў наперад, прычым вельмі выгоднай працай. Кампанію Dana Astra, якая забудоўвае Менск-Свет, Александр Лукашенко сваім указам вызваліў ад падатку на нерухомасць, на дададзеную вартасць, на прыбытак і ад увозных мытаў. Між тым, кватэры прадаюцца паводле рынкавых коштаў, што абяцае беспрэцэдэнтныя для Беларусі звышпрыбыткі. Дадзена магчымасць выжаць з гэтай тэрыторыі максімум прыбытку. Дагэтуль такога кшталту ільготы ў Беларусі выдзяляліся пад інвестпраекты ў высокатэхналагічную вытворчасць. Чаму яны былі дадзеныя кампаніі, якая будуе звычайныя жылыя дамы, прычым не за свае грошы, а за грошы дольнікаў, улады тлумачыць адмаўляюцца. Можна шмат абмяркоўваць указы прэзідэнта. Натуральна, што яны падпісваюцца з мэтай выдзялення зямлі не пад долевае будаўніцтва, а пад рэалізацыю інвестпраектаў. То бок гэта што падразумевае, што прыходзіць пэўны бізнес з інвестыцыямі і ўкладае для того, каб нешта стварыць інавацыйнае.
Але, як правіла, ўсе гэтыя праекты заканчваюцца адным і тым. Будуецца жытло, будуецца там чарговая малінаўка ці каменная горка, ці Сухарева мікрараён. Нягледзячы на звышпрыбытковы гешэфт, забяспечаны за кошт беларускага бюджэту, кампанія з году ў год апынаецца ў цэнтры скандалаў, звязаных з падманутымі дольнікамі і парушэннем нарматываў ды дамоваў. Большинство обращений потребителей связано было с обращением, с жалобами именно на данную компанию. Данная компания, в отличие от остальных застройщиков, не рассматривала потребителей, не уделяла им должного внимания, а также не устраняла дефект. Жыллёвы комплекс ВОГ. Будоўля ў самым разгары. Ён рэалізуецца паводле гэтак званага маскоўскага праекту. Такі самы быў выкананы ў сталіцы суседняй дзяржавы. Але мала таго, што праект маскоўскі, дык яшчэ ў двары паўстаў вось такі шэдэўр архітэктуры. Тамтэйшыя жыхары скардзяцца, што ў выніку актуальная плошча іх кватэраў менш за тую, якая ўказаная ў дакументах і за якую ім давялося заплаціць. Напрыклад, замеры плошчы праводзіліся не па аздобленых паверхнях пакояў, а перад абшыўкай камунікацыяў, тынкоўкай і ўцяпленнем сценаў. Так можа знікнуць да некалькіх квадратных метраў жыллёвай плошчы, у залежнасці ад агульнага памеру кватэры. Иными словами, в общую площадь квартиры была внесена площадь, в которой жилец не будет жить после ремонта. Валентин увайшоў у долевое будаўніцтва на этапе рыцця катлавану, і квадратны метр аднапакаёўкі абышоўся яму ў $835. Плюс Дана прыдумала дадаваць да гэтай сумы па $10 за кожны паверх уверх. Цяпер кватэры тут, пабудаваныя за кошт дольнікаў, прадаюцца амаль удвая даражэй. На тот момент это была нормальная цена, фактически 30% жильцов. За их счет, как я понимаю, строился дом, то есть потому что они почти целиком внесли сумму сразу, дом строился, остальным жильцам уже пришлось платить по другой цене. И, насколько я понимаю, сейчас цена составляет около $1500 за квадратный метр. Простое, што зацверджаны праект сакрэтна змяняўся на ўшчыльненне, жыхароў дома напаткала і неспадзяванка з паркоўкамі. Изначально предполагалось, что приблизительно на одну квартиру в доме будет по одному машиноместу, то в данный момент, то есть в доме где-то 1500 квартир, предполагалось, что это будет около 1600 мест, но сейчас администрация пишет, что будет в районе 999, и рядом строящиеся дома, там получается 5 столбиков. Там тоже непонятно, где у них будет парковка, и еще один комплекс какой-то прям рядом, возле железной дороги детской. Поэтому машин будет очень много, и парковаться уже негде. Радыкальныя адрозненні прэзентаваных данай праектаў ад актуальнага выніку ўзведзеных пабудоваў назіраецца на ўсіх іхных буйных аб'ектах. Той самы Маяк Менску мусіў выглядаць як горад в горадзе, цалкам аўтаномны раён з усёй належнай інфраструктурай. Аднак ні паркінгу, ні дзіцячага садку, ні разрэкламаваных водных каналаў з гандоламі жыхары Маяку дагэтуль не ўбачылі. По-моему, там па шчыльнасці нават каменная горка адпачывае. То бок выжаты з тэрыторыі максімум прыбылі, і нічога агульнага з інвестыцыямі там няма, таму што все пабудавана не за сродкі інвестара, так называемага, а пабудавана за сродкі дольшчыкаў, якія проста вырашылі набыць там жытло. І яшчэ адна скандальная пабудова ў выкананні Даны – комплекс БК «Капітал-цэнтр» на Кастрычніцкай плошчы. Менчукі нават стварылі петыцыю супраць гэтага праекта, наракаючы, што ён проста знішчае архітэктурны ансамбль плошчы. У Беларускім саюзе архітэктараў кажуць, што Мінгарвыканкам так і не падзяліўся нават інфармацыяй пра параметры бізнес-цэнтра. Ні гарадскога, ні рэспубліканскага архітэктурна-горадабудаўнічага савета з іх удзелам не праводзілася. Забудоўнік працягвае праект. Ігнараванне інтарэсаў зацікаўленых бакоў – адметнасць Даны Холдингс, канстатуюць адмыслоўцы. В холдинг данной компании входили такие организации, как Белинтерроба, а также Зомекс Инвестмент. И частенько мы с ними сталкивались в судебных заседаниях. Основная проблема данных организаций была связана с тем, что на обращения граждан они не реагировали должным образом, и все претензии потребителей оставляли без рассмотрения. В связи с чем мы и сталкивались с ними в судебном порядке, пытались восстановить права потребителей. И делали это достаточно успешно.
На нядаўняй гэтак званай вялікай размове Александра Лукашэнкі з абраным колам журналістаў і грамадскіх дзеячоў прагучаў кейс кампаніі Revitar Invest. Пасля спрэчкі з Dana Holdings вакол зямельнага ўчастку каля Dana Mall менскія ўлады распачалі шэраг працэдур, накіраваных на адыманне 10 участкаў Revitar па ўсім Менску. Крыніцы, блізкія да працэсу, сцвярджаюць, што гарадскія ўлады адкрыта казалі прадстаўнікам Revitar: вырашайце пытанні не з намі, а з Dana Holdings. Зразумела, што больш правоў у таго і магчымасцей, у каго большыя сувязі ва ўладзе. І в гэтым канфлікце натуральна, што перавага на карысць Dana Holdings. Іншыя інсайдерскія крыніцы сцвярджаюць, што былы старшыня сталічнага камітэту архітэктуры і будаўніцтва Нікіцін быў зняты Лукашэнкам разам з усёй сваёй камандай за тое, што не хацеў заплюшчваць вочы на парушэнні ў праектах Даны. Так хто такія гэтыя сербскія браты Карычы, якія не толькі сталі галоўнымі гульцамі на беларускім будаўнічым рынку, але і вольна карыстаюцца адміністратыўным апаратам для прыбірання канкурэнтаў і нязручных чыноўнікаў? Распачалі свой бізнес 4 браты Карычы ў былой Югаславіі яшчэ пры Іосіфе Броз Ціта. Пры Слабодане Мілошавічы яны сталі мільярдэрамі. Сярод іншага іх называлі гаманцом дыктатара. Яны сталі знакаміты ў 90-е. Мы не ведаем, адкуль узялося іхняе багацце. Але Багалюб Карыч меў вельмі прывілеяваны статус за часоў Мілошавіча. Нагадаем, што Лукашенка двойчы бываў у Сербіі пры Мілошавічу у 1990 годзе і ў 1999, акурат падчас натаўскіх бамбардзіровак Белграду. Былая старшыня Нацбанку Тамара Віннікава ў інтэрв'ю расійскаму выданню «Камерсант» потым сцвярджала, што другі раз каманда Лукашэнкі, апрача іншага, прыязджала туды эвакуяваць ад бамбардаванняў свае капіталы, якія хавала ў былой Югаславіі пад наглядам Мілошавіча. Зорны час Карычаў зноў пачаўся пры канцы 2000-х гадоў, калі Лукашенка адпачыў у сербскім Капаоніку на гарналыжным курорце, дзе правёў шэраг сустрэчаў з тамтэйшымі алігархамі. Усе забыліся на крымінальныя абвінавачванні супраць Багалюба Карыча. Зусім нядаўна жоўтая прэса цытавала нашага прэзідэнта, які тады быў прэм'ерам, быццам ён абураўся з таго, што следчыя органы не знайшлі доказаў карупцыі Карыча. А праз месяц Вучыч з'явіўся ў Менску на адкрыцці Менск свет, а Карыч стаяў проста за ім. Якую прапанову зрабілі Лукашэнку Карычы падчас курортнага адпачынку, невядома, але выданне навіны Бай сцвярджае, што з таго часу Карычы сталі рэгулярна бавіць час з Лукашэнкам на тэнісным корце ды ў лазні. Іх будаўнічая тэхніка мае зелёнае святло на многіх вуліцах Менску. Такім чынам, што мы высветлілі? Самыя ласыя ўчасткі ў Беларусі сістэмна раздаюцца прыватным забудоўнікам практычна за бесцэнак і без абцяжарванняў. Часам гэта адбываецца праз аўкцыёны, на якія нейкім незразумелым чынам не з'яўляецца ніводзін удзельнік, апроч пераможцы. Зацікаўленыя бакі кажуць, што конкурсы праводзяцца не ў той час, які стаіць на абвесцы, альбо адсейванне іншых заявак адбываецца яшчэ на этапе кваліфікацыі. Але галоўная дзірка, праз якую бюджэт абкрадаецца на зямельных пытаннях, гэта праз прэзідэнцкія ўказы, якія надзяляюць не толькі бясплатнай зямлёй, але і непразрыстымі падатковымі ільготамі бізнэсоўцаў, звязаных нефармальнымі сувязямі з Александром Лукашэнкам. Сябры кіраўніка краіны ладзяць тут такое ж долевае будаўніцтва, як і іншыя звычайныя беларускія забудоўнікі, з той толькі розніцай, што сербы не плацяць падаткаў, абмахлярваюць здольнікаў і вольна карыстаюцца адміністратыўным апаратам для таго, каб распраўляцца з канкурэнтамі і тымі чыноўнікамі, якія адмаўляюцца заплюшчваць вочы на іх парушэнне. Страты бюджэту ад невытлумачальных паблажак для гэтых дзялкоў могуць сягаць на сотні мільёнаў долараў. Каб не пропустить новые расследования телеканала Белсат, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и долучайтесь до нашей группы в социальных сетках. С вами был Станислав Вашкевич и Дмитрий Мицкевич. До встречи праз 2 тижні у программе «Давайте разбираться».